Партнер программы – компания МТС. Якостная и надейная мобильная сувязь по всей Беларуси. День добрый, панове! Вёска Худаўцы, Крупский район, Минская область, Республика Беларусь. Калісьці, панове, вось тут на Крупненшчыне жыў адзін вельмі такі заможны дзядзька багаты. Даўно, правда, даўно гэта ўсё было. Ну і быў у яго сын, значыцца, адзіны сын. Ну і калі гэты сын падрос, то бацька ж захацеў ажаніць ужо сына. Ну а коли жа як жанілі, дамаўляліся бацькі з бацькамі, пра у маладых нават ніхто не пытаўся. Ну і вось ён знайшоў яму, значыцца, невесту у багатым такім родзе, заможную дзяўчыну такую з добрым пасагам. Ну, правда, крышку такую крываватую і слепаватую. Ну, гэта нічога страшнага, сказаў я. Ну і, значыцца, прывёз ён гэтага хлапца ўжо да невесты, ну, ужо са сватамі забіраць, каб яе жаніцца ўжо, ага. Ну і сталі яны, а гэты хлапец, як убачыў гэтую дзяўчыну, дык спужаўся адразу. Ды уцякаць, глядзіць у дзверы бегчы, а там бацька са сватамі. Дык ён у акно. Як скочыў в акно, дык вынес гэтую раму, і з гэтай рамы на шыі і панёсся по полю праз гэты вось платы пераскокваючы. Ну і вось гэты хлапец бег гэта поле, значыцца, бачыць капа стаіць, дык ён у капу тую ускочыў, зашыўся ў сена і сядзіць, страшна. Дзень ён так прасядзеў, шукалі, го-го крычаць, чорта лысага дзе ўжо знойдзеш. А ён у капе сядзіць ціхенька сабе. Дзень прасядзеў да самага вечара, ўжо цямнець пачало, ён такі пачаў трошкі вылазіць з капы гэтай. А тут гэта, значыцца, капа была гэта дзяўчынкі тут адной жыла яна там. Сіраціна была яна бедная. Ну і яна ўжо вечарам ішла да капы, значыцца, сена ўскупці ды пайсці карове пакласці на ноч. Ну яна падыходзіць да капы гэтай, глядзець, хлапец вылазіць з капы нейкі такі. Яна ўгледзела, а хлапец прыгожы. Дык яна і закахалася ў яго адразу. А ён яе ўбачыў, і яна дзяўчына прыгожая. Ну, і ён, як кажуць, атрымаў стралу амура проста ў грудзі. Ну, адным словам, здарылася ля гэтай капы вялікае каханне, якое бывае толькі, можа, раз на гадоў 100. Вось узяліся яны за ручкі ўдвох і пайшлі сабе полем. Прыйшлі вось сюды ў гэтую мясціну і пасяліліся тут, і сталі яны тут жыць. Ну і вось, калі бацька гэта яго не даведаўся, што, значыцца, сын не паслухаўся бацьку, да стаў жыць з сіратою беднай няшчаснай, дык вельмі раззлаваўся, што вось бацьку так апазорыў. Ды кажа: «О, дурань, дык дурань, не хацеў вось жыць, як людзі жывуць, вось на лаве сядзець, ды маслам па маслу мазаць, ды есці смачна і добра. Дык няхай есть хрэн з рэдзькаю, а нічога яму не дам гэтаму сыночку такому свайму. Няхай не дам яму ні коня, ні шаблі, а ні грошай. Няхай худаўцом будзе нікчэмным, няхай галадранцамі там жывуць». І вось так гэтая мянушка да яго і прыстала, худавец. І калі гэта ў іх нарадзіліся тут дзеткі, ды вось тут бегалі гэта, знаеш, па вулічках гэтых. Ну, дык іх таксама клікалі худаўцамі малымі. Так, кажуць, і з'явілася гэтая вёсачка Худаўцы. Хлопець пашеньку пахае, ой-ой-ой, яго сошенька крывая, ой, боже ж мой. Пришла к яму черноволка, ой-ой-ой, возьми меня, хлопец, замуж, ой, боже ж мой. Девка замуж захотела, Лисюся не обомлела. Девка замуж захотела, Лисюся не обомлела. Ой, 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 боже ж мой, ой. Женился, ой-ой-ой, на вид жонкой подавился, ой, боже ж мой. Они лыжки, они миски, ой,
Вось гэтая вёсачка худаўцы, панове, упершыню ў летапісах узгадваецца яшчэ аж у 1614 годзе. Ну і звалася, дарэчы, тады не худаўцы, а худавец. Ну а вось у 1713 годзе тут уже было 45 хатак, і тут уже жыў не адзін худавец, а шмат худаўцоў. Ну і мусіць таму уже пачалі называць эту вёсачку худаўцы. І худаўцы ўжо з'яўляліся цэнтрам худавецкага войтаўства, куды ўваходзіла аж 14 паселішчаў. І належала тады гэта, значыцца, войтаўства худавецкае панам Сапега. А ў сярэдзіне 18 стагоддзя тут уладарыў Сапега такі знатны хлапец Міхал Антон Сапега. Энцыклапедычная даведка. Сапега Міхал Антоні. Нарадзіўся 10 сакавіка 1711 года. Дзяржаўны дзяяч Вялікага княства Літоўска. Лоўчы Вялікага княства Літоўска з 1739 года. Воевода Падляшскі з 1746 года. Падканцлер Вялікага княства Літоўска з 1752 года. Дэпутат трыбунала Вялікага княства Літоўска з 1731 года. У 1732 годзе быў абраны паслом на Сойм. Пасля заўчаснай смерці сваіх братоў Казіміра і Язэпа атрымаў вялікую спадчыну. Стары і новы Быхаў, Богуславічы, Яўсевічы, Сялец, Дзярэчын, Вострава, Зэльва. Апрача гэтага валодаў маёнткамі на Жмудзі і ў Польшчы. Памёр 11 кастрычніка 1760 года у Слонімі. Міхал Сапега, панове, ён хаця і займаў пасаду падканцлера Вялікага княства Літоўска, але вось расказваюць, што вось да службы цягі вялікай ён не меў. Больш яго цягнула да сябе гэта літаратура, тэатр. І ён вось пераклаў на польскую мову і выдаў Вальтэра. А яшчэ, кажуць, вось сам крышачку так папісываў. І свае ўласныя творы ён ставіў у сваім уласным тэатры. Ну і вось ён ставіў спектаклі гэта не дзеля грошай, ну як сёння вось гэта часта бывае, а дзеля мастацтва. І каб гэтае мастацтва жыло і красавалася, ён у гэтае мастацтва укладваўшы і свае уласныя грошы. Але вось грошай яго, нягледзячы на то, што ён маў шмат маёнткаў, грошай яго на гэта не хапала. І вось Міхалу Сапегу расказваць, вось каб разлічыцца з аднымі крэдыторамі, прыходзілася бывала пазычаць грошы у другіх крэдытораў. І вось у 1760 годзе Міхал Сапега, каб разлічыцца з крэдыторамі, пазычыў грошы ў Ігната Агінска, у суседа свайго. А пад заклад яму ён аддаў вось гэтае худавецкае войтаўства. Але вось выкупіў у Агінска гэта войтаўства назад ці не, я не ведаю, панове, таму што ён у тым жа годзе і памёр, не пакінуўшы пасля сябе нашчадкаў. І вось пасля смерці Міхала гэта яго шматлікія маёнткі пачалі дзяліць паміж сабой радня, ну, Сапегі. І вось нашы магнаты часта гэтым вось яны так займаліся, вось дзялілі паміж сабою землі, сварыліся за іх і таго не заўважылі, што Расія, Аўстрыя, Прусія падзяліла і дзяржаву, якую яны жылі, Рэч Паспалітую. І вось пасля падзелу Рэчы Паспалітай худаўцы ўвайшлі ў склад расійскай імперіі. І вось, панове, недзе праз гадоў 10 пасля таго, як худаўцы ўвайшлі ў склад расійскай імперіі, ну, а можа і праз болей, тут з'явіўся такі памешчык Газдзіцкі. І вось пры ім у 1861 годзе адбыліся тут такія моцныя сялянскія хваляванні. А справа тут вось у чым, паважанае панства. Ну, вы ж ведаеце, у 1861 годзе была адмена прыгоннага права. Ну, і гэты маніфест зачыталі вось тут, у худаўцах. І сяляне пабачылі, што не ўсё так гладка, як яны думалі, што ўсё-такі паншчыну гэта пану Газдзіцкаму трэба адрабляць. Ну і вось яны сабраліся вось тут ля калодзежа пасярод вёскі, да стаяць, размаўляюць, значыцца, пра гэты маніфест уже, пра адмену прыгоннага права, і кажуць, штосьці тут не то, штосьці вось мусіць нейкі фальшывы гэты маніфест. А якраз тады ішоў шляхам вось сюдою нейкі раскольнік. Той раскольнік падыходзіць гэта да людзей, да калодзежа, што яны там стаяць, чуе, чым гамонка, і гаворыць, што хлопцы, цар маніфест выдаў добры,
Але вось ваш пан Газдзіцкі схаваў 6 аркушаў паперы, а ў гэтых аркушах паперы якраз і напісана аб вашай свабодзе. Ну, карацей, гэты раскольнік падбухторыў хлапцоў, а сам схаваўся, за хлеў пабег. Ну, а хлопцы што? А хлопцы за частакол. Ды да Газдзіцкага, што ж такое ты тут робіш? А той угледзеў, што хлопцы з каламі бегуць, ды думае, трэба ўцякаць недзе далей ад ліха. Дык ён на коня, ды на ўцёкі па полю. Ну, карацей, справа дайшла да магілёўскага губернатара. І той адразу рапарт міністру ўнутраных спраў. Пан міністр, сяляне, вёскі, худаўцы не паважаюць улады, і там робіцца поўны беспрадзел. Ну, і міністр унутраных спраў адразу ж направіў сюды 120 чалавек салдат. Ну, і вось хлопцы мясцовыя пабачылі, што гэта салдаты, значыць, ідуць ужо па полю, і падумалі, што справа дрэнь, мусіць, трэба гэтыя калы ўсе паставіць назад, на свае месцы. Ну, і вось нават захаваўся рапарт гэтага палкоўніка Сакалова, ну, які ўціхуміраваў тут гэты сялянскі бунт. Значыцца, ён там піша, што я сялянам усё растлумачыў, і яны зразумелі няправільнасць сваіх паводзін. У худаўцах установлены парадак. Вось такія падзеі тут, панове, адбываліся ў 1861 годзе. А вось у 1919 годзе, панове, тут уже хлопцы взяліся не за калы, а за зброю, каб браніць свае правы. А справа ў тым, што пасля рэвалюцыі 17-го года бальшавікам патрэбны быў хлеб. А дзе ж гэты хлеб узяць, як не вось у беларускіх сялян, якія потам здабывалі на сваёй зямлі кавалак свайго хлеба. А галадранцы ж нічога не садзілі, не сеялі, толькі вось у людзей гатовае адбіралі. І вось на абарону гэтых сялян і паўстаў вось хлопец з Крупшчыны. Вось недалёка адсюль нарадзіўся ў Халопенічах, гэта вёска Крупскага раёна. Звалі яго Лукаш Семенюк. І вось гэты Лукаш Семенюк, панове, ён стварыў тут атрад, які абараняў сялян. І вось бальшавікі гэтыя называлі іх там і шляхецкімі недарэзкамі, і папоўскімі недабіткамі. А вось самі сяляне гэтых хлапцоў назвалі нашы хлопцы альбо семенякоўцы. А самі семенякоўцы сябе называлі ці лесавікамі, ці зялёнымі, бо малі дачыненне да арганізацыі «Зялёны дуб». Гістарычная даведка «Зялёны дуб». Поўная назва «Беларуская сялянская партыя Зялёнага дуба». Беларуская палітычная арганізацыя, якая ў 1919-30-х годах кіравала антыбальшавіцкім сялянскім рухам, створана па ініцыятыве Беларускай вайсковай камісіі і Беларускага палітычнага камітэта. Асноўныя мэты ўтварэння адзінай і непадзельнай незалежнай Беларусі. Для дасягнення гэтага галоўная роля адводзілася сялянам, якія паводле статута партыі павінны былі весці непрерыўную барацьбу з бальшавікамі. «Зялёны дуб» складаўся з баявых пяцёрак па 400 чалавек кожная, якія былі ядром паўстанцкіх аддзелаў, што падпарадкоўваліся галоўнаму штабу. «Зялёны дуб» падтрымаў слуцкае паўстанне 1920 года. Пасля паражэння арганізацыя займалася збіраннем уласных сіл. З 1921 года «Зялёны дуб» пачаў актыўныя баявыя дзеянні на Палессі, у Бабруйскім, Ігуменскім і іншых паветах. Апошнія звесткі пра арганізацыю «Зялёны дуб» адносяцца да 30-х гадоў. Атрад Лукаша Семенюка, панове, налічваў 150 чалавек. І вось навічку патрапіць у гэты атрад было вельмі складана, таму што за кожнага навічка павінны былі галомі паручыцца недзе 3-4 старыя семенякоўцы. І вось як толькі якія камбедаўцы з'яўляліся, ну там з выкананнем хач-развёрсткі ў вёсцы, то адразу ж з'яўляўся і Лукаш Семенюк са сваімі хлапцамі. І вось сяляне заставаліся са сваім хлебам, а камбедаўцы былі вымушаны гэтую вёсачку пакінуць без парткоў.
А да сялян Лукаш Семенюк з'яўляўся з такой заўсёды прамовай, што дзядзькі, хлебаробы, разыходзьцеся па хатах, не стойце тут, сейце грэчку, проса, абвурвайце бульбу, пачынайце касавіцу і памагай вам Божа. Жывіце шчасліва ў сваёй зялёнай мужыцкай дзяржаве, пакуль жыву я, у крыўду вас не дам. Заглянула сонца і ў нашае мужыцкае ваконца, але вось нядоўга глядзела сонца ў гэтае мужыцкае ваконца. Сюды былі накіраваны савецкія войскі, і вось пры адступленні атрада праз рэчку Бяроза варожая куля абарвала жыццё Лукаша Семенюка. У сярэдзіне 18 стагоддзя, панове, вось тут у Худаўцах уже была пабудавана уніяцкая царква. Правда, калі была пабудавана яна, невядома. І вось мне распавялі цікавую легенду, як яна тут з'явілася. Кажуць, што калісьці вось гэтым шляхам ішоў адзін нейкі дзіўны стары чалавек, старенькі такі дзядок. І вось раптам неба пачарнела, як пачаў біць пярун, зіхаць маланка, а пасля, кажа, пярун як грымня, маланка, кажа, як зіхане, і вось тут на гары з'явіўся вогненны крыж. І вось ён пабыў некалькі імгненняў, а пасля знік. І як толькі ён знік, так неба стала чыстае, хмары разышліся, і ціха-ціха зрабілася. Людзі павыходзілі, глядзяць усе, і тады гэты дзядок кажа: гэта Божы знак, людцы мае, і тут трэба будаваць царкву. І вось на тым месцы, дзе з'явіўся гэты вогненны крыж, вось тут і была пабудаваная царква. Колькі тая царква прастаяла, невядома. Але вось напрыканцы 19 стагоддзя мясцовыя жыхары пачалі збіраць грошы на будаўніцтва новай царквы. І вось сабралі яны 5000 рублёў. І на тыя часы гэта былі немаленькія грошы. І вось за свае ўласныя грошы, сваімі рукамі яны пачалі будаваць вось гэтую царкву, укладваючы ў будаўніцтва ўсю сваю душу. І вось у 1894 годзе царква была пабудаваная і асвечана ў гонар нараджэння Прэсвятой Багародзіцы. І ў гэтым годзе царкве ў Худаўцах спаўняецца 115 гадоў. Мясціны тут, панове, святыя і таямнічыя. І вось тут, на гэтым полі, вось тут на ўскрайку, доўгі час стаяў крыж, куды людзі прыходзілі, маліліся і прасілі о помачы. І вось што мне пра гэтае святое месца тут, на гэтым полі, распавяла мясцовая жыхарка, настаўніца худавецкай школы, краязнавец і вельмі добразычлівы чалавек Валянціна Уладзіміровна Барысава. Калі ласка. Даўно гэта было.
Але ў памяці маіх ад навяскоўцаў засталася вельмі цікавая і ў той жа час таямнічая гісторыя. Малады хлопец у час веснавой сяўбы араў вось гэта поле. Стаміўшыся, ён вырашыў адпачыць. Калі сон стаміў яго, то ў сне да яго прыйшоў старац з доўгай белаю барадою і доўгімі белымі валасамі. «Не ары тут», – сказаў ён яму, – «гэта месца маё. Пастаў лепш на гэтым месцы крыж». Прачнуўшыся, малады мужчына пачаў працаваць надалей, а калі трактар падышоў вось да гэтага месца, ён заглох. Тады хлопец спалохаўся, збянтэжыўся і пайшоў назад у вёску. Расказаў гэту падзею сваёй маці. Маці расказала аднавяскоўцам і было вырашана паставіць на гэтым месцы крыж. З таго часу мае аднавяскоўцы не турбуюць пакой старца. Пасадзілі 4 ліпкі, паставілі крыж. Але час прайшоў, ліпкі растуць, а крыж упаў. Таму мы вясною абавязкова аднавім гэты крыж. Пакуль хадзіў па вёсцы, панове, тут мясцовыя жыхары столькі цікавых розных гісторый распавялі. Вось яшчэ мне сказалі, чаму худаўцы вёска завецца. Яны кажуць, што тут калісьці павыміралі ўсе жанчыны, і ўсе мужчыны засталіся удаўцамі. Таму іх тут і называлі удаўцы, худаўцы. Вось адсюль з'явілася, кажуць, і назова. А яшчэ кажуць, што тут, мусіць, было вельмі худа і дрэнна жыць, было вельмі непрыгожа, ўсё ў карчах было. Ну, можа, калісьці, но так і было. А вось сёння мясцовыя жыхары сваімі уласнымі рукамі стараюцца зрабіць усё, каб іхняя вёсачка выглядала не худа, а прыгожа. А яшчэ кажу, што худаўцы назвалі таму, што тут худыя землі, неўрадлівыя. І расказалі мне такі вось выпадак. Ну, за савецкім часам сюды з Менску прыехала праверка. Ну, а якраз, ну, тут і так дрэнна паля сапраўды родзяць, а тады зусім не ўраджай быў. Ну, урадзіла добра толькі на адным полі, і жыта ўрадзіла. Ну, і прадседатель калгаса пасадзіў гэту праверку ў вазік да сябе і прывёз вось на гэтае поле, на вугал поля, і кажа: «Вось глядзіце, бачыце, якое жыта?» Тыя: «О, хорошае жыта, ну, паехалі глядзець другое поле». Яны сядаюць у машыну, ён іх возіць па вёсцы, па лесе крыху там павазіў, прывозіць зноў да гэта ж поля, але на іншы вугал, на той вось. І зноў выходзяць яны: «Ой, гэта поле хорошае, тут добрае жыта». Ну, так зноў яны паехалі на 3-й вугал і на 4-й. Ну, ты паглядзелі: «О, хорошы гаспадар». Кажу: «Бо, добра, паехалі, зараз у сталоўку перакусім і будзем глядзець далей паля».
Ну, приехали, а в столовце там, кажуть, ну, ракою лілося. І далей уже ніхто нікуди не поїхав. Ну і от так, дякуючи сприту председателя калгаса, калгас вийшов у перадовые. Ну, одним словом, задоволеними засталіся усе. Калі вось вы, панове, завітаеце ў худаўцы і на вашым мабільным тэлефоне МТС скончацца грошы, не хвалюйцеся, таму што ў кампаніі МТС з'явілася новая паслуга, якая завецца «Падзялісь балансам». А больш падрабязней в гэтай паслузе вы можете даведацца на сайце МТС, так што не будьце скупердзяямі, дзяліцеся балансам. Вось такая, панове, вёсачка худаўцы. Так што будзе час, абавязкова сюды завітайце, і скажу вам шчыра, худога вам тут ніхто нічога не пажадае, таму што народ тут жыве шчыры і добразычлівы. Ну што ж, бывайце здаровы і красуйцеся, панове. Да пабачэння!